Усім прывітанне яшчэ раз з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашукі. Мы працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі. Ну і нарэшце пасля ўсіх гэтых палітыкаў, юрыстаў і ўсіх астатніх складаных пытанняў мы да сапраўды важных тэмаў звернемся. І з кім яшчэ важную тэму абмяркоўваць, як не са стэндап-комікам. Прывітанне, у нас у гасцях Міхась Ільін. Прывітанне, Міхась. Прывітанне, Зміцер, прывітанне усім слухачам і гледачам Еўрарадыё. Так, адразу хацеў сказаць, што 10 траўня ў Варшаве у мяне адбудуцца здымкі канцэрта, таму запрашаю. Ну, в прынцыпе, гэта ўсё, што я хацеў распавесці. То есть стаў і пайшоў зараз, да, говорит, ну, на этом усё, што я хацеў, чаго ты... Я тут рыхтаваўся, думаў, як бы мне, у мяне, прынамсі, у мяне ў эфіры, упершыню я размаўляю са стэндап-комікам, і думаю, ну, вот як пачаць эфір? Хацеў спытацца, ну, вот, Міхась, а вось ты як вот распачынаеш там нейкія свае выступы, свае канцэрты, стэндап-праграмы. Я уже нават там хацеў сказаць что-нибудь там, Міхась, скажи нам что-нибудь па-стэндаперскі. Всім прывітанне, дзякуй, што прыйшлі. Звычайна так, я пачынаю нашае мерапрыемства. Да, все залежыць ад кожнага мерапрыемства. Кожнае мерапрыемства унікальнае, так што тут не падгадаеш. Так што просто звычайнае вітанне. Ну, звычайна просто там, калі гэта нейкі такі буйны канцэрт, там сольны, можа, нават можна трошкі інтэрактыву паразмаўляць з людзьмі, каб яны расслабіліся. Але вось у суботу, калі у меня будзе канцэрт, будзе трошкі інакш, там у меня будзе невялічкі разагрэў, усё зробяць за мяне. Так, да гэтага мы яшчэ звернемся. Але ўсё ж таки, Міхась, ну ты чалавек адказны. Калі мы з тобой запланавалі гэтую нашу сустрэчу ў эфіры колькі дзён таму, ну у цябе быў час падрыхтавацца. Рыхтаваўся? Что-нибудь? Я вось завучыў тэкст пра тое, што у меня канцэрт будзе 10-го. Блин, я, шчыра кажучы, нават не ведаў, пра што будзем размаўляць. Вось ты, калі анонс пабачыў на сайце, тады ўжо падумаў, ну, блин, трэба што-небудзь прыдумаць, так. Я думаў, будзем пра нацыянальную ідэю размаўляць. Так, і што адзін неапытаны знайшоўся. Дарэчы, гэта добрая ідэя. Я думаю, што дакладней добрую нацыянальную ідэю, вот чаму б і не. У комікаў у нас яшчэ так ладна не было. Хаця, слухай, вот ты такі вось чалавек вясёлы, я не ўкладаю ніякага негатыўнага сэнсу ў дадзеным выпадку слова комік, там гумарыст, там, ну, чалавек вясёлы, ці ты толькі вясёлы на канцэрце, а ў астатні час там дома, на працы ты такі хмыр смурны, да якога лепей не падыходзіць. Ну, ты ж сам мяне бачыш у офісе, я просто... Не выдавай сакрэты, тут у нас кумаўство і карупцыя. Ну, слухай, ну, залежыць ад абставінаў. Ну, няма такого, што я там 24/7 бегаю, смяюся і штосьці там усіх навокал спрабую насыціць пазітывам. Ну, перш за ўсё сябе толькі спрабую насыціць пазітывам. Ну, все такое, ну, на канцэрце ўсё будзе добра. Так што тут я адпрацую на ўсе 100%. Ну да, сапраўды, вось звычайны чалавек вось не падумаў бы, не ведаючы, што гэта стэндап-комік, то есть не бегае, не ставіць рожкі, не падкладае калегам там это подушки-пердушки на кресло, там те же что-нибудь такое. То есть вот звычайный человек. Михась, давай трошку вернемся там, до национальной идеи. Да, перед историей. До национальной идеи мы не будем вертаться, мы до ее дойдем неяк ближайшим часом. Да, перед историей. Все ж таки ты пачаў гэты свой шлях на такую стендаперскую сцену, яшчэ калі быў і працаваў, жыў у Беларусі. Міграцыя гэта даволі такая справа, ну, як мне падаецца, ну, калі не сумная, то прынамсі не асабліва да ўсякіх там месца там гумару, жартачак, весялосці, ўсяго такога. Там не было там задумкі, так, ну ўсё, зараз я в эміграцыі, мне ўжо тут не да гэтага, не да стэндапу. Ды мне здаецца наадварот, просто ну, гэта будзе і на маім канцэрце даволі шмат гэтага, такі спойлер. Все роўна, калі ты там трапляеш у розныя непрыемныя жыццёвыя абставіны,
Вось эміграцыя гэта як бы з аднаго боку гэта вядома добрыя абставіны у тым ліку, што ты знаходзішся ў бяспечнай краіне прынамсі, але тым не менш все роўна гэта выхад з зоны камфорту, зоны бяспекі у тым ліку, ну, пэўнай, і все роўна ў гэтым можна знайсці гумар, таму што ты там калі ты жыў у Беларусі, меў такі пэўны нават не столькі свой светапогляд асабліва не змяніўся, але меў там свой пэўны лад жыцця. Тут ты трапляеш у іншыя умовы, і лад жыцця твой змяняецца, абставіны мяняюцца. Ты тут просто як чалавек, які прызвычаіўся там да такіх пэўных рэчаў у Беларусі, тут ужо заўважаеш рэчы, якіх ты раней тут, ну, не заўважаў, тому што ў Польшы спойлер, гэта іншая краіна, і тут як бы іншыя абставіны. Хто бы мог падумаць, да? І тут, ну, не ведаю, няма 150 тысяч пакистанцаў, хаця можа і ёсць, не, ну ладно, ну просто тут мне падаецца усе гэтыя дробязі, якія нават мне падаецца не заўважаюць палякі, ты як опцы краёвец, як замежнік, ось наадварот можаш заўважыць, ось нават недзе там апошнія паўгады, ну, плюс-мінус, я там пачаў і па-польску выступаць, там спрабую выступаць па-польску, і адпаведна выступаю на польскую публіку разам там з польскімі комікамі, ну, і адпаведна мой гумар, ну, значна адрозніваецца ад гумара палякаў, тому што... У які бок адрозніваецца? Ён адрозніваецца, гэта не знаеш там, ну, я там могу уже там пахваліцца, ёсць там пэўныя такія дасягненні, так скажем, у гэтым накірунку, но тым не менш адрозніваецца тым, што, ну, як бы моя камедыя назіранняў, яна адрозніваецца ад камедыі назірання ў палякаў, тому што як бы, ну, палякі, калі там не лічыць там палякаў, якія не ведаюць, ну, ёсць такія комікі, якія там мелі нейкі досвед жыцця ў іншых краінах, вярнуліся і тут там сваім досведам дзеляцца. Ось я як бы часам палякам распавядаю пра некаторыя рэчы, пра якія яны нават і не ведаюць. Пра палякаў распавядаю. Пра палякаў, так. Ось. Пра рэчы, якія, ну, напрыклад, яны ўжо настолькі прызвычаліся, што нават не заўважаюць. Ну, напрыклад. Ну, давай тое, што ты ўжо даваў, то есть, чтоб не спойлерыць, а тое, што ўжо было ў цябе на канцэртах, тое, што ты ўжо выказваў, вот што палякі там не звяртаюць увагу, не заўважаюць, лічуць нармальным, а для замежніка гэта как бы, ну, такое посмяяться магчымасць. У меня есть жарт про гэта, але я сам панчлайн не буду паліць, я просто агучу гэту тэму. Вось што есть такое, ну, напрыклад, самае такое, што дагэтуль я не магу прызвычаіцца, ось ужо там 3,5 гады жыву ў Польшы, гэта польскі этыкет, як бы трэба растлумачыць, гэта яшчэ як бы не жарт, ён існуе. Ну, гэта калі ты, напрыклад, знаходзішся з палякам ці полькай, неважна, у нейкай закрытай прасторы, вы адзін аднога не ведаеце, напрыклад, там, не ведаю, едзеце ў ліфце разам, і паляк ці полька пачынае выходзіць з ліфта, то ён табе, незнаёмы чалавек, чамусьці можа сказаць дзякуе, просто падзякаваць. Ну, як бы у нас, у беларусаў, там, ва ўкраіне такога няма. Ну, как бы там незнаёмы чалавек табе ў ліфце просто падзякаваў за нешта. Вось в польскім этыкеце ёсць такое, напрыклад. Ну, вось адзін з такіх вось прыкладаў, дзе такая, здаецца, звычайная рэч для палякаў, якую яны не заўважаюць, але вось мяне гэта здзіўляе, я ў гэтым таксама магу знайсці гумар. І гэта таксама будзе на маім канцэрце. Але вось цікава, акурат такі добры момант, я не ведаў, што ты па-польску выступаеш для палякаў, адкрыццё, і гэта вельмі, як мне падаецца, добры, как бы такі пашырэнне тваіх магчымасцяў, але ці былі моманты, калі палякі, ну, польская аўдыторыя у штыкі ўспрымала твае жартачкі пра палякаў? Типа, кто ты такі? Что ты тут нам... У меня есть такі жарт, што за 3,5 гады ў Польшы я яшчэ ні разу не сутыкнуўся з ксенафобіяй, але як беларус, ось, як украінец, я з ксенафобіяй сутыкаюся ўвесь час, тому што, ну, часам табе за украінцаў успрымаюць. Але такога, як бы, са сцэны дакладна нічога такога не было, каб я там штосьці распавядаў, і там не гэта ў штыкі успрынялося. Ну,
ну можа там былі нейкія такія адзінкавыя выпадкі там, ну не ведаю, можа там нейкі п'яны глядач быў у зале, але гэта сапраўды такое адзінкавае, гэта там нельга там палічыць як штосьці такое сталае і што адбываецца ўвесь час. Мне падаецца наадварот, ну як бы няма такога, што я там выходжу на сцэну, спрабую адразу там сабе рабіць паляка і усялякае такое. Я адразу кажу, што я беларус, адразу выбачаюся там, таму што у меня як-ніяк все роўна ёсць акцэнт, все роўна там часам ёсць памылкі ў мове, ну, тому што польская і беларуская мова падобная, і гэта з аднаго боку як бы плюс для вывучэння польскай мовы, з іншага боку гэта мінус, тому што ну, все роўна як бы гэта ў два бакі працуе, калі там па-беларуску размаўляеш альбо выступаеш, часам тебе жывучы ў Польшы паланізмы лезуць у галаву. Ну і як бы наадварот, калі там па-польску выступаеш, беларусізмы вельмі лезуць і прыходзіцца перад людзьмі выбачацца. І мне здаецца, што наадварот у людзей гэта неяк выклікае ну, пэўны пазітыў у тым плане, ну пэўная павага ёсць. Ну, выйшаў чалавек, які там ну як бы не быў абавязаны ў прынцыпе вучыць польскую мову, але як-ніяк там вучыць, прынамсі, ну я яшчэ не вывучу польскую мову до конца, ну все роўна ёсць яшчэ куды расці, ну прынамсі там спрабуе, стараецца, каб усё было добра, ну як бы мне здаецца толькі пакуль што негатыву не было, толькі рэспекты лавіў. Так, шановное гаспадарство, вось тут вот на экранчыку ёсць адразу QR-код, праз які вы можете зайсці і набыць квіткі на канцэрт Міхася Ільіна, нашага стендапера. Больш пра канцэрт мы паговорым трошачку пазней. Мне вот яшчэ одна тэма цікавая, тому што зараз шмат творчых людзей вымушана было выехаць за межы. Яны працягваюць сваю творчасць, але мы чуем такія, ну как бы не то, что это абвінавачанне, а как бы заўвагі, там как бы ну как бы констатацыя, что ну вы ўжо тут оторваліся ад Беларусі, вы уже не ведаеце, вы тут больш там пішаце песні пра сваё эмігранцкае жыццё, вось той же самы альбом Вольскага «Эмігранты», конкретны прыклад, і нават альбом Башлыкевіча, ён таксама можа быць ужо тым, хто ў Беларусі не асабліва там, ну не то, што зразумела, а не асабліва блізкая, скажем, тэматыка там ці яшчэ, ну карацей кажучы, вот вы ўжо тут самі робіце пра сваё у цябе. Вот тэматыка. Вот ты можешь сказать, что я зараз вот як той же самый Вольскі с его альбомом «Эмігранты», у меня толькі тое, что зразумела, цікава альбо польскай, альбо выключна беларускай эмігранцкай аўдыторыі. Ну, не толькі, тому што есть такая прыемная фішачка, калі ты выступаеш па-беларуску, табе разумеюць не толькі беларусы, а яшчэ, напрыклад, украінцы, так што можна зачапіць яшчэ іх аўдыторыю. Ну, я разумею, пра што ты кажаш, але і так, сапраўды, у мяне там як бы мой канцэрт, як-ніяк все роўна ён кранае тэму эміграцыі, там розных сітуацый, у якія я там трапляў у эміграцыі. Тым не менш, калі я там планаваў свой канцэрт, у меня такая вось моя задача была просто зрабіць такі, ну як бы банальна не гучала, канцэрт жартамі. Не было там нейкай такой спецыяльнай задачы, каб гэта там быў такі нейкі там маніфест эмігранта, там ці там запіскі эмігранта, ці што-небудзь такое зрабіць. Але ўсё роўна як бы атрымалася так, што як бы вось гэтай такой сцяжыначкай праз увесь канцэрт там нават вось гучыць там кожны мой блок, там іх здаецца недзе 6 за канцэрт. Вось пачынаецца з фразы я ўжо там 3 з паловай гады жыву ў Польшы. Тым не менш, все роўна я ўпэўнены, што канцэрт будзе цікавы не толькі там эмігрантам, нават не толькі эмігрантам, якія там жывуць у Польшы. Ён все роўна перш за ўсё пра мяне, як пра беларуса. І вось менавіта пра беларуса, які знаходзіцца ў такіх новых незвычайных для сябе абставінах. І просто хоць там гэтыя абставіны гэта Польша, все роўна, я думаю, блізкая для сябе і зразумелая знойдуць нават тыя беларусы, якія знаходзяцца і ў Беларусі, тому што ну все роўна там кранаюцца тэмы, так там ну там я там
зайшоў у краму ў Польшы і сутыкнуўся з такой сітуацыяй. Ну гэта беларусы як бы у Беларусі таксама зразумеюць, тому што у Беларусі таксама ёсць крамы. Потому что вельмі пераважная большасць беларусаў у Польшу ездзіла, да? Так. Але Михась, вот уявім сабе гіпатэтычна сітуацыю, што заўтра у цябе ёсць магчымасць паехаць у Беларусь і даць там канцэрт. І ты прыязджаеш вось гэтай сваёй сённяшняй праграмай. Пракаціць? Ну гэта залежыць куды дакладней праехаць, тому что Ну не Брест, уяв хай сабе Мінск там, ну я не ведаю там ці там Бабруйск. Здаецца збольшага так гэта пракаціць. Адзінае што у мяне там просто ёсць один блок, ён акурат там тычыцца польскай мовы і там ёсць такі просто фрагмент, дзе там раблю там пэўнае цытаванне, яно гучыць на польскай мове. І як бы калі гэта будзе ў запісу канцэрта, трэба будзе яшчэ падумаць, як гэта будзе выглядаць. Магчыма, просто гэта суправадзіцца субтытрамі, каб там беларусы, якія не ведаюць польскую мову, каб яны зразумелі пра што, хаця там такая польская мова цалкам зразумелая, так што не ведаю. Ну, я думаю, за выключэннем вось гэтага моманту ўсё там будзе цалкам зразумела беларусам у Беларусі. І ну калі б я выступаў бы ў Бабруйску, я бы просто вось гэта цытаванне бы адразу бы пераклаў бы на беларуску і па-беларуску бы гэта зрабіў. Слухай, такое адчуванне, што у каменты прыйшоў хтосьці з тваіх калег, ось, таму што задае пытанне: спытайце Михася, калі ласка, што з Анжалікай Мельнікавай. Ну, Шри-Ланка, 118 тысяч долларов, я думаю, там можно неяк себе реализовать. Так, давай мы, в принципе, разыграем гэтую ситуацию. Ось у тебя концерт. Ты кажешь, задавайте мне какие-нибудь там пытания, ці закидывайте темы, а я буду импровизовать и жартовать на гэтую тему. Вот тебе задают это пытание. На концерте? Да, на концерте. Ну, вось я адказаў, што за 118 тысяч еўра можна сябе неяк знайсці занятак у шры-ланцы. Ну, насамрэч, тэма не для жартаў. У мяне там есть свая тэорыя, вядома, плюс-мінус, як я там лічу. Ну, тым не менш, все роўна 100% разумення пакуль няма ні ў кога, і сапраўды ёсць верагоднасць, што ну там не ведаю, ёсць пэўныя такія крымінальныя рысы ў гэтай гісторыі, ну, і будзе вельмі недарэчна, калі вось абжартоўваць гэтую сітуацыю, а пазней акажацца, што там з Анжалікай Мельнікавай штосьці не тое, ну не вельмі нешта добрае. Ну, кшталту цяпер ўжо няма ў жывых, напрыклад, што цалкам верагодна, хаця я гэтай версіі асабіста не прытрымлююсь. Добра, давай звернемся да твайго канцэрта, але гэта не проста канцэрт, як мы ўжо і напісалі ў сваім анонсе. Дарэчы, яшчэ раз звяртаю увагу, квіточкі на канцэрт ёсць, можна па QR-коду зайсці, які ёсць тут у нас на экране, і адразу скарыстацца момантам, квіткоў не шмат. Так что давайте. Я хацеў скарыстацца момантам, зрабіць удакладненне. У меня будзе адразу 2 канцэрты за один вечар. Гэта ну такая просто тэхнічная штука, каб ну для здымак патрэбная, каб там было права на памылку, калі я там недзе там запнуся на адным канцэрце, каб можна гэта было пазней няўдала пажартуе ў адказ на пытанне, і можна будзе перажартаваць. Ну, як варыянт, дарэчы, ну, і просто каб былі кадры, якімі можна замяніць, каб празней вось гэтых 2 адзнятых канцэртаў злепіць аднога такого Франкенштейна. Так што вось я запрашаю на 2 канцэрты, адзін у 18:30, адзін у 21:00, але вось шчыра прапаную прыглядзецца да другого канцэрту, тому што на першы ўжо амаль раскупілі. Так, таму што квіткоў на другі пакуль што больш засталося. Так что глядзіце, ну і ў прынцыпе падчас другога канцэрта я так мяркую, ўсё ж таки можна будзе болей пасмяяцца, ён ужо будзе больш такі адточаны, уже правераны. Вот это там дзе там права на памылку, там ужо памылачкі, там ужо нейкі там шарахаватасці згладзяцца. Але чаму ўсё ж таки было прынята рашэнне зрабіць гэта у якасці запісу? Ну, слухай, я ўжо недзе амаль 3 гады выступаю
толькі, ну як бы толькі хотел сказаць, выступаю по-беларуску, не выступаю по-руску, ну ось там паўгода таму дадалася яшчэ польская мова. Ну просто ўжо назапасіўся пэўны такі запас жартаў, асабліва ну за апошнія паўгады я ўжо іх так адшліфаваў до конца. Ну, ўжо там і паездзіў па іншых гарадах, все астатняе, і мне просто шчыра ўжо гэтыя жарты самому надакучылі. Ты хочаш іх ужо запісаць так, і все, і пазбавіцца, каб ужо адкласці на палічку і там не вяртацца да іх, ну, прынамсі, некалькі гадоў. Толькі потым з унукамі і унучкамі, там, пасадзіўшы на калена, там, паставіць відэакасету. Ну так. Ну так што гэта такая пэўная справаздача сваёй дзейнасці, і просто, ну, сапраўды, ўжо можна гэта як бы там запісаць, выкласці ў інтэрнэт, людзі гэта паглядзяць і просто ўжо спакойна заняцца ну, там, іншай праграмай і па-беларуску, і па-польску. Вось, напрыклад, ну, у меня там ўжо ёсць такія пэўныя поспехі і на польскім попрышы, але тым не менш там все роўна ёсць яшчэ шмат працы, якой ну, да якой там сапраўды рукі не даходзяць, вось выключна простое, што вось гэты канцэрт яшчэ не запісаны, вось трэба вось тут кропачку паставіць над гэтай праграмай і можна будзе ўжо працаваць на нечым іншым. Слухай, вярнуся троху, закрануў ты мяне пра свае там поспехі на польскай менавіта сцэне з польскай праграмай. Нам жа заўсёды казалі пра тое, што ну пачынаючы ад Лукашэнкі, который там кому вы там надо в этой Европе, ну і потым просто пра развагі людзей, што тут все нішы занятыя сваімі, прабіцца вельмі складана, ну і ў пэўным сэнсе так яно і ёсць. Тут пустых месцаў асабліва няма, але нават у гэтай сітуацыі наколькі складана прабіцца вот цудаземцу на польскую сцэну. Ну у меня все ж таки як бы была пэўная перавага, тому что ну, все ж таки есть уже скилл выступаў, тому что ну, я гэтым займаюся 8 гадоў. Тут як бы галоўная для мяне праблема была менавіта моўны бар'ер, то бок там мае там веды польскай мовы, які насамрэч за апошнія гады ў Польшы толькі пагоршыліся, тому что я там польскай мовай у Польшы ну так ужо сталася, амаль не карыстаюся. Ось, і таму мне сапраўды там трэба было і узгадваць польскую мову, і калі там рыхтуюся да выступаў шмат там ну там узгадваць шмат якія рэчы, падрыхтоўвацца вельмі так плотна да гэтага ўсяго. Таму у меня все ж таки быў такі скіл, тому што ну я там ведаю свае мінусы як коміка, як просто ведаю свае плюсы як коміка, і ведаю там як прынамсі там трымацца на сцэне і ўсё астатняе. Таму тут для мяне такі шлях, не скажу там вельмі просты, але все ж таки які ускладняўся вось менавіта моўным пытанням, но тым не менш вось простое, што па-першае, вось як сказаў, ужо ёсць пэўны скіл, па-другое, все роўна у адрозненні ад комікаў палякаў ёсць сваё бачанне. Вось таму што ну як бы гэта не значит, что там я там лепшы за польскіх комікаў ці штосьці такое, ну просто у мяне ну я трошачку іншы за польскіх комікаў, і все роўна нават калі там выступаю разам там на адной сцэне там з некалькімі комікамі, все роўна там вылучаюся я не толькі там вось сваім акцэнтам, а вось менавіта тым, што жартую пра рэчы, ось як я і казаў раней, на якія вось самі палякі часам не звяртаюць увагі. А прынялі у кампанію, то есть одна справа там типа там сказаць ну ладно давай ідзі выступай, а другая справа потым там за сцэнай там дзе-нибудь кілішак піва разам выпіць, пажартаваць там яшчэ что-нибудь такое вот уже прынялі у сваю кампанію. Справа ў тым, што як бы польская камедыя яна існуе значна больш беларуская, і то бок там ну як амаль як мне даходзяць да мяне такія вось размовы, амаль там гадоў 20 вось польскі стендап існуе ў Польшы. Комікаў вельмі шмат, няма такога як там я не ведаю там умоўна як там прафсаюз комікаў, там гэта 20 чалавек, гэта мне здаецца гэта 200 чалавек плюс, там нават ёсць нейкі рэйтынг сайт з рэйтынгам польскіх комікаў, калі я там не памыляюся, там здаецца
топ-200 комікаў толькі ў гэты рэйтынг уваходзіць. Гэта такія прафесійныя людзі, якія там ужо некалькі год гэтым займаюцца, там шмат год займаюцца. А так, гэта, ну, не ведаю, толькі в одной Варшаве гэта хіба десяткі, пад сотню чалавек, то бок, якія там перыядычна выступаюць, і тусоўка такая вялікая, ну, так, і вядомая яна так неяк там, не сказаў бы, што яна так асабліва там разбітая на нейкія лагеры, але там, ну, все равно такая велизарная масса людей. Там нельга сказать, что там типа, что там есть некий там чат, там не ведаю, в некім WhatsApp, і там ось усе комікі сидять. Такого нема. Тому хтосьці мяне ведае, кагосьці я ведаю, кагосьці шмат каго я не ведаю, тому что тут нават бываюць вельмі такія забаўныя сітуацыі з гэтым звязаныя. Ось там, напрыклад, мне там некалькі месяцаў таму была такая сітуацыя, што пасля аднаго адкрытага мікрафону, ну, там, дзе комікі правяраюць свае жарты, ось да мяне падыходзіць нейкі польскі комік, такі кажа: вось там, Міхась, файныя жарты, мне вельмі спадабалася, там не першы раз табе бачу, ось хацеў цябе запрасіць на здымкі нашага шоу, там у нас мы здымаем стендап. Я такі кажу: ну так, окей, я не супраць, класна, там магу там 10 хвілін можам запісаць. Я кажу: увогуле цудоўна. І ён мне кажа: ну добра, тады напішы мне в інстаграме. І калі чалавек, ведаеш, кажа такую фразу: напішы мне в інстаграме, ну, разумееш, што хутчэй за ўсё ён як бы думае, што ты яго ведаеш, і як бы, ну, і можаш яму напісаць. Тому што, як я здагадваюся, ну, калі такой чалавек кажа, хіба гэта нейкі знаны польскі комік, але праз тое, што я не ў кантэксце, ну, праз тое, што только нядаўна ў гэтага ўсё выходжу, я не ведаю, хто гэта. І я стаю так няёмка чалавеку сказаць: ты хто? Ты хто? Тому што разумею, што чалавек, ну, такі даволі знаны, як і аказалася пазней. Ну, ён сам неяк зразумеў сітуацыю, кажа: ну, там, мяне там Мачик зовут, вось, падпішыце на мяне. Такі: ну, добранька. Ну, гэта вось, дарэчы, да, ось, к слову, пра там прызнанне, непрызнанне і ось пра нейкія поспехі. Ну, вось была прапанова зняцца ўжо ў нейкім такім даволі буйным польскім праекце, то бок там на YouTube польскага стендап-каналу, на, здаецца, 400 000 падпісчыкаў. Ось нават днямі пацвердзілі гэта, ось недзе у канцы гэтага месяца ці на пачатку наступнага будуць вось мае першыя здымкі на польскай мове. Ось, так што, ну, гэта як бы такая, ну, заслуга, можна сказаць, можна гэта палічыць пэўным прызнаннем, тому што не было такого, што я там за кімсьці бегаў, хадзіў там на нейкія кастынгі, там, ці там неяк там біўся ў дзверы, ну, просто хадзіў на адкрытыя мікрафоны, выступаў як звычайна. Ну, чаму я нават заняўся як бы польскім стендапам, не для таго, каб неяк так нейкіх там пабудаваць кар'еру польскага коміка, а просто каб падцягнуць сваю польскую мову, тому што, ну, як бы я зразумеў, што ўсё ж такі там ёсць куды тут развівацца ў польскай мове, трэба пэўныя недахопы, вось так і пачаў. І просто пахадзіў некалькі разоў там, ну, там выключна па фану павыступаць для сябе, падцягнуць польскую мову. Знайшліся людзі, якім гэта спадабалася, і прапанавалі запісацца. Вот так. А мы вам прапаноўваем зайсці вось на гэтую староначку. Спасылачка ёсць у нас у каментатарскай у апісанні, і наўпрост набыць квіточак на канцэрт Міхася Ільіна. На 18:30 ужо, ну, как бы можна не набываць квіток, тому што іх фактычна няма. А вось на 21 ёсць яшчэ у вас шанец гэта зрабіць. Не, на 18:30 таксама набывайце, калі ў 21 не атрымліваецца ніяк, трэба дзяцей класці спаць. Да. А ў прынцыпе можете купіць на абодва канцэрта. Так што я думаю, што дзесьці яны, можа быць, нават будуць розніцца. Але Міхась, ўсё ж таки мы напісалі пра гэта, што гэта будзе першы беларускамоўны YouTube канцэрт, запісаны, выкладзены на YouTube. Сапраўды так, мы не перабольшылі. Першы канцэрт,
Так, ну тому што як бы перыядычна ёсць там, ну перыядычна в сэнсе выкладаліся раней запісы стендапа на беларускай мове, там мае ў тым ліку, але гэта ўсё было такое караценькае, здаецца максімальна там 15-20 хвілін. 20 хвілін гэта, ось, здаецца, быў рэкорд, які належыць мне, дарэчы. Ось гэта быў там, ну, адзін з моих відосаў 20 хвілін, а такі ось як бы паўнавартасных канцэртаў, як там у Амерыцы гэта называецца спешл, на беларускай мове менавіта такога, наколькі ведаю, не было. Можа, ну не наколькі ведаю, не было такого. Можа, канешне, калі хтосьці паспее запісаць і змантаваць і выкласці в інтэрнэт, то гэта будзе ўжо першы, але ну з таго, што я ведаю... Это ты сур'ёзна падыходзіш. 2 канцэрта, монтаж, Франкенштейн, усе справы, а чалавек, можа быць, паставіць телефон на такую, на подставочку, здыме гэта ўсё, выкладзе і скажу, ну вот в інтэрнэце, першы, і лаўры забярэ. Ну, поспеху этому человеку. Ну, слухай, мне тут ніякія лаўры не патрэбны. Тое, што я там, ну, там назваў гэта першым канцэртам, ну, гэта там не тое, што там хачу там нейкае там самалюбие сваё пацешыць. Ну, гэта... Это рэчаіснасць. Это, па-першае, рэчаіснасць. Ну, плюс гэта такі маленькі піар-крок. Ну, можа, все ж таки гэта, як там у апісанні напісана, што ну, гістарычны момант можаце стаць... Гістарычны, вы зможаце стаць часткай гісторыі беларускамоўнага стендапа. Давай да пабудовы канцэрта трошечку. Ты сказаў ужо, што будзе хто-то на разагрэве, знаеш, як у музыкантаў, да, там малады пачынаючы гурт, там типа там Led Zeppelin, што-небудзь там такое. Хто ў цябе будзе? Хай гэта будзе таямніцай. Добры, вельмі выдатны комік. Тут прыйдзеце пабачыць. Комік. Комік. А вы, дарэчы, у сябе неяк вот гэтыя фемінітывы ўжываеце? Камікеса ёсць. А, камікеса. Ну, то есть, но у цябе комік, не камікеса. Блин, спаліў. Ну, я-то хацеў не спаліць, я тут хацеў как бы цябе падкалоць наконт гендернага баланса. Ну, будзе ў мяне комік, але ну, блин, пра гендерны баланс, ну, калі раптам да канцэрту аб'явіцца камікеса, якая захоча і зможа па-беларуску разагрэць, ну, там, магу выдзеліць час, там, в прынцыпе, не праблема. Тут... Не сквапны, Міхась. Ну, так, ну, типа, так што... Міхась лепшы, дарэчы, піша Алена. Квіткі ўжо набыла адразу, калі пабачыла анонс. Ну, вось, бач, спрацоўвае. Ну, один чалавек набыў. Ужо, ну, это, знаешь, вот спачатку, все ж так спачатку там глядзяць там, як там, хто пойдзе, не пойдзе, саромеюцца. Тут пайшоў адзін, другі, і потым натоўпам, як павалілі. Ну, паглядзім, як будзе. Ну, в прынцыпе, я ўжо ведаю, што там на першы канцэрт ужо распрададзеная нармальная колькасць квіткоў, якая ўжо зняць яго можна. То бок уже ёсць такая пэўная колькасць людзей, якая зробіць. Вось засталося дабіць до другого канцэрту. Нават калі другого не даб'ем, ну, типа, все роўна. Типа, все роўна канцэрт адбудзецца, як пры любым надвор'і. Вот так вот. Говорит, у такім выпадку нават ужо ладна, ўжо калег з працы запрашу, бесплатна ўжо прыйшлі. Да прыходзьце, мне як бы... Я все роўно гэта грошы не ўбачу. Это все роўно все прададзеныя квіткі, яны ідуць на аплату працы здымачнай каманды. Так што мне як бы з гэтага ўсяго нічога не дастанецца. Міхась, і троху набліжаючыся да завяршэння, два пытання будзе. Першае, ўсё ж такі асноўная тэма. Вот ёсць нейкае такое, як кажуць так, асноўная нітка, якая прасочваецца, на якую нанізаныя ўсе жарты. Вот у чым? Я да чаго? Я пачытаў абсалютна выпадкова у Фейсбуку наткнуўся на допіс. Дзяўчына напісала, што я не прыхільніца стендап вось гэта ўвогуле стендапа, але потрапіла ў Варшаве на канцэрт беларускіх стендапераў і у тым ліку от Міхася Іліна, там хтосьці з твоих калег яшчэ быў, не твой, не сольны канцэрт быў. І яна кажа, што мяне прыемна здзівіла тое, што няма
пошлых жартачак, вот як любяць там пожартаваць там про секс, не будем там яшчэ про жанчын, там про яшчэ якія-нибудь там ну, знаешь, про ўсё тое, про што любіць расказваць Азаронак у сваіх праграмах. Вот гэтага нема. То есть, а чаму нема? Ну, секс, это ж вот как-то вот пошлость, что-нибудь пошленькое ляпнуть, это же заўсёды прыцягвае увагу. Слухай, мне гэта часам таксама здзіўляе. У мяне на канцэрце будзе трошачкі зусім там пахабшчына, але такой у меру і да месца, так скажам. Слухай, гэта насамрэч, дарэчы, цікава, што такога пытання не было, вядома, але ось я сам зразумеў, чым беларускі, напрыклад, стендап адрозніваецца ад польскага таго ж самого, тому што я все ж таки хожу там на мерапрыемствы, бачу, як жартуюць палякі, і сапраўды у палякаў вельмі шмат жартаў про секс, про адносіны, там нейкія такія пабытовыя тэмы, і што я заўважыў, што у палякаў сапраўды, ну, колькі паўгады хожу, я амаль не сутыкаў жартаў пра палітыку палякаў. Я для себе прыйшоў до такой высновы, што а у беларусаў наадварот. Ну, у беларусаў, прынамсі тут у эміграцыі жарты пра палітыку ёсць. Ну, я для себе раблю такую выснову, што ну як бы пра палітыку не жартуюць у двух выпадках. Альбо калі ў краіне ну сапраўды ўсё добра, ну няма з чаго там жартаваць, альбо калі ў краіне дыктатура ўсё дрэнна, ты просто не можаш пра гэта жартаваць. Вось таму вось як бы чаму палякі не жартуюць пра палітыку, моя такая выснова, і вельмі шмат жартаў пра секс. Ну, беларусаў як бы таксама ёсць гэтыя тэмы, але яны, як мне падаецца, ўсё роўна такія нейкія не асноўныя, таму што калі там жывеш у эміграцыі, як я ўжо казаў раней, ўсё роўна ёсць там пэўныя складанасці, ёсць такія пэўныя акалічнасці, у якія ты трамляеш, і гэта знаходзіць водгук, ну як бы і ў камедыі самога коміка, і знаходзіць водгук у слухачоў, тому што яны таксама гэта ўсё перажываюць. Слухай, а вот такія пошлыя жартачкі на тэму Лукашэнкі ёсць? Я спрабаваў у сваім канцэрце ўжо там звесці да мінімума, у меня там будзе ён узгадвацца, але ўжо такім у кантэксце нейкага цытавання, але такое там зусім мінімальна. Мне падаецца, Лукашэнкі так шмат, што людзям ужо сапраўды гэта ўжо настолькі надакучыла, што ўжо сапраўды хочацца хіба там ужо больш пра нейкі секс пасмяяцца і ўсё астатняе, чым ужо настолькі ўжо говорит Лукашэнкі больше, чым секса в жыцці беларусаў. Ну, як у Савецкім Саюзе секса не было, вось у нас наадварот толькі адзін Лукашэнка, і ўжо хочацца хоць куды-небудзь прыйсці, каб яго там не было. Так што на маім канцэрце, на жаль, ён будзе, але зусім мінімальна, і з той там гадзінкі, якую там я буду стаяць на сцэне, гэта там некалькі секунд гэта будзе ўсяго. Ну і давай яшчэ раз тады праанансуем, калі, дзе, у колькі будзе канцэрт. Калі хтосьці тут зараз баіцца тыкаць пальцам у спасылачку, а думае, што я прыйду і на месцы квіток куплю, куды ісці? Лепш прайсці па спасылачцы, набыць загадзя, каб проста мы разумелі, колькі прыйдзе народу. Але куды, ну, гэта стендап-клуб «Локал», які адкрылі беларусы, знаходзіцца ў раёне палітэхнікі, гэта ў Варшаве, Наўкаўскага 16 ці 19, я ўжо блытаюся. Вось, так што 18:30 прыходзьце, ну, не ведаю, а 18 ўжо ўсё будзе падрыхтавана, можа зможаце там набыць сабе піўком, пасядзець і падрыхтавацца. Ну, але лепей прыходзьце на 9. Калі ўжо на 9 не атрымліваецца, ну... Не, ну вы можете прыйсці там 18:30, сесці і піць піўко, а на канцэрт пайсці 21. Не, так нельга, тому што там бар, і гэта ўсё фактычна ў адной прасторы знаходзіцца, так што там няма такога, што ты там можаш неяк там сцэна асобная, там все разам. Гэта такі клуб, ён не вельмі вялікі, але 100 чалавек змесціцца.
Ну что ж, яшчэ раз, калі ласачка, вось спасылачка ёсць адразу на экране, QR-код, заходзім, набываем і становімся частку гісторыі беларускамоўнага стендапа, потому что гэта сапраўды будзе першы раз, калі беларускамоўны стендап-канцэрт будзе запісаны на відэо і выкладзены у YouTube. І вот вы уяўляеце праз там колькі гадоў, там дзе там 20, 30, 40, вы так раз ставите там, уключаете видео, там унуки, праўнуки и праўнучки за спиной, и вы таки глядите вон у третьем шэрагу, гэта ж я. Ну, гісторыя. І вусы з карыны про гэта зробіць выпуск. О, яшчэ і вусы з карыны. Так что, калі ласка, усе спяшайцеся. Дзякуй, вялікі Міхась. Прачытаеш што-нибудь коротко? Что менавіта? Ну не своих жартов? Не. Ну, конечно, но не выпуск навінаў уже ж на Еўрарады. Яшчэ раз запрашаю, дзякуй, Зміцер, што ты запрасіў мяне сёння, даў такую магчымасць папіарыць свой канцэрт, і ўсіх чакаю 10 траўня, абяцаю, будзе крута. Я да гэтага шмат ішоў, вельмі рыхтаваўся, так што я адказваю за якасць гэтага, будзе крута. Падтрымліваем. Калі ласка, давайте 10 числа усе на стендап-канцэрт Міхася Іліна. Да сустрэчы. Сябры, праект «Беларусь Tomorrow» яднае прадукцыю шматлікіх беларускіх медыа, і яго ўжо можна глядзець са спадарожніка. Як гэта зрабіць, шукайце ў апісанні да нашага відэа.